Módlmy się. Panie nasz Boże, spraw, abyśmy chwalili Ciebie z całej duszy i szczerze milowali wszystkich ludzi przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги пророка Сафонії. Шукайте Пана, усе покорные землі, які виконують Його постанови. Шукайте справедливості, шукайте покори. Може, вам удасться сховатися в день гневу Пана. Я покину сярод Тебе народ покорный и бедный, и они будут шукать притулку у имени Пана. Оцалелые из Израиля не будут чинить беззаконие, не будут говорить неправду, и не знойдется у их в устных язык подманливый, бо яны будут пасвиться и отпочивать, и никто не сполохает их. Это Слово Божие. Stwórz, o mój Boże, ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Bóg wiary dochowuje na wieki, uciśnionym wymierza sprawiedliwość, chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych, Pan strzeże przybyszów. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki, Bóg Twój Syjonie przez pokolenia. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринфянам. Поглядите, браты, на покликание ваше. Не шмат сярод вас мудрых поводле тела, не шмат моцных, не шмат высокородных. Але Бог выбрал неразумное свету, каб осоромить мудрых, и слабое свету выбрал Бог, каб осоромить моцных, и безродное свету, их пагарджаная, и тое, чаго няма, выбраў Бог, каб знішчыць існае, каб ніякае цела не выхвалялася перад Богом. Праз Яго і вы існуеце ў Христе Ісусе, які стаў для нас мудрасцю ад Бога, і справядлівасцю, і пасведчаннем, і адкупленнем, каб было, як написано: «Хто хвалится, нехай хвалится у Пану». Это Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Chwała Tobie, Panie. Убачыўшы натоўп, Езус падняўся на гару. А калі сеў, падышлі да яго вучні яго, і, адкрыўшы вусны свае, ён вучыў іх, кажучы: «Шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя засмучаныя, бо яны суцешаныя будуць. Шчаслівыя лагодныя, бо яны зямлю атрымаюць у спадчыну. Шчаслівыя галодныя і прагнучыя справядлівасці, бо яны насычаныя будуць. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны міласэрнасць пазнаюць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны Бога убачаць. Шчаслівыя міратворцы, бо яны сынамі Божымі названыя будуць. Шчаслівыя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі будуць вас зневажаць і пераследаваць і ўсяляк зласловіць несправядліва за мяне. Радуйцеся і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода вашая ў нябёсах». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Дорогие браты и сестры, в сегодняшней литургии слова мы у першым и у другім чытанні чуем про такія рысы, можа, хрысціянскага жыцця, як справядлівасць і пакора. Што гэта за справядлівасць і чаму гэтая пакора такая вельмі важная, чаму Пан Бог пра яе кажа і звяртае на гэта увагу. Першае чытанне – гэта чытанне кнігі прарока Сафоніі. Бог, які бачыць, што, можна сказаць, як-то эліты юдэйскага народу адвярнуліся ад яго сэрцам, кажа: «Я пакіну сабе народ пакорны і бедны. Яны будуць шукаць прытулку ў імені Пана». Бог кажа, што можа адвярнуцца ад тых, хто лічыць сябе важным, вялікім, і звернецца да тых, хто справядлівы і пакорны. Мае дарагія, першая думка, можа, якую хацеў бы сёння звярнуць увагу: няма людзей незамяняльных. Можа, гэта так троху гучыць не па-хрысціянску адносна Божай любові, скіраванай да чалавека, але менавіта так хацеў бы гэтую думку агучыць. Нам часам здаецца, што вось мы і вось гэтае жыццё вакол нас круціцца. Тым часам Пан Бог кажа, што гэта не заўсёды так. Можа, варта часам зайсці з п'едэсталу сваёй велічы і паглядзець, што Бог прагне ад чалавека. Можа, каб гэта было нам бліжэй. Вельмі часта, заўважце, можна убачыць, калі людзі жывуць мінулым. Што гэта азначае? Я часам
тут може ще не дотичиться вашої парафії, але у парафії, у якої служив, ходячи по коляді, спотикаєш людей, які далекі від костьола, чомусь яны аддаліліся, яны там якості собі тлумачаць, што нема часу, альбо нема чаго яшчэ, альбо штосьці бракуе, штосьці перашкаджае. Вось. Але успамінаюць, але даўней, вось мой дзед, вось моя бабця, вось яны то там, а і я некалі, калі мяне. І вось гэтая веліч, якая прадыктаваная мінулым, яна чамусьці застаецца. І чалавек не патрафіць убачыць тое, што ёсць тут і цяпер. Чалавек не бачыць гэтага, не бачыць, што ён аддаліўся ад Бога, што ён аддаліўся ад малітвы, аддаліўся ад таго, што Бог называе справядлівасцю. Бо справядлівасць, пра якую тут ідзе гаворка, гэта не тая справядлівасць, якая вока за вока, зуб за зуб. Справядлівасць – гэта вернасць Богу. Гэтае слово мы яшчэ чуем, калі у Святым Пісанні чуем пра святога Юзафа. Юзаф быў чалавек справядлівы. Што это значит? Это не значит, што ён у гэтым моманце, гэта не значит, што ён справядліва паступаў. Тут аўтар хоча падкрэсліць іншую справядлівасць. Справядлівы – гэта які захоўвае Божыя наказы, які жыве паводле Божых наказаў. І вось чалавек забываецца, што ён якосці адышоў ад гэтай справядлівасці, і гдзесьці там, у тым мінулым, яму здаецца, што вось, бо там, бо мае продкі, бо дзед, бо бабця, а я. І гэта не так важна, што я, але так важна, што тое. Не, Бог кажа, я пакіну сабе народ справядлівы, пакіну сабе народ пакорны. Мои дарагія, вось гэтая пакора. Сённяшні свет не любіць пакору. Сённяшні свет прапануе зусім іншы стыль быцця. Чым больш ты яскравы, індывідуальны, бачны, кожны сябе пры з'яўленні гэтых сродкаў масавага пераказу, асабліва, праўда, сервісаў, дзе можна, праўда, выкладаць тыя відэа, кожны сябе рэкламуе, праўдамі, непраўдамі расказвае, які ён разумны, модны, спрытны і дзелавы, каб усе ім захапляліся. Тым часам Святое Пісанне кажа, што у вачах Божых Богу мілая пакора людская. Заўважце, як далёка мы сёння адходзім ад такіх якасцей чалавечага жыцця, як сціпласць. Сёння такі, ой, ён такі скромненькі нейкі, правда? Вось. І, мае дарагія, а сціпласць, пакора. Справа не ў тых, каб быць якімсьці, справа ў тым, каб быць верным. Справа ў тым, каб трываць пры Богу. Справа ў тым, каб Божыя наказы выконваць. Справа ў тым, каб дапасаваць сваё жыццё да Божых наказаў, Божай логікі, Божай справядлівасці. Мае дарагія, заўважце, не наадварот. Не наадварот. Не так, як часам чалавек думае, як бы гэта маю рэлігійнасць прыспасобіць да майго жыцця. І гэта прынцып жыцця многіх людзей. Паверце, як прыходзіць, звярнуся яшчэ да такой тэмы, у тую нядзелю аглашаў, праўда, пра шлюбы, менавіта, каб зарання прыйсці. Калі прыходзіць тата і кажа, трэба, каб дочку пашлюбаваць. Тыдзень да шлюбу, дочка не паве... як так? Давайте как-нибудь, давайте як-небудзь гэтую веру, гэтую рэлігію, гэтага Пана Бога прыспасобім да нашага жыцця, да майго канкрэтна жыцця. Мае дарагія, павінна быць з дакладнасцю наадварот.
Логіка хрысціяніна – гэта прыстасаваць сваё жыццё да Божых наказаў, Божай мудрасці. Бо мудрасць менавіта ў Бога. Я паўтару яшчэ раз, не трэба думаць, што мы можам хоць у нейкіх момантах быць разумнейшыя за Бога. Неправда. Мы не можам быць разумнейшыя за Бога. І прыняць гэтую праўду трэба крыху мець пакоры. Трэба крыху мець пакоры. Мае дарагія, у другім чытанні мы чуем: але Бог выбраў неразумнае свету, каб асароміць мудрых. Няшмат сярод вас мудрых паводле цела, няшмат моцных, няшмат высакародных. І Бог выбірае немудрае паводле людскога бачання, каб аб'явіць гэтым людзям сваю мудрасць. Чаму? Мае дарагія, таму што, на жаль, так ёсць. Калі звярніце ўвагу на людзей, якія збіраюцца найчасцей у касцёле. Трэба якосці так сказаць, каб нікога не пакрыўдзіць цяпер. Але што я хочу сказаць? Калі мы паглядзім, якіх людзей больш? Простых людзей? Ці людзей, якія лічаць сябе такімі, можа, яны не лічаць так з вышэйшай полкі? Значна больш простых людзей. Я не кажу, што людзі паспяховыя, адукаваныя, што не. Я кажу менавіта пра працэнтныя адносіны. Найчасцей тыя людзі, якіх мы называем элітай, ці як, яны кажуць: мы верым, але. Мы верым, але ў нас ёсць прычына, але ў нас не хапае часу, але ў нас і гэтых але мільён. Я не кажу, што гэта пагалоўна, не, я кажу працэнтна. І значна больш простых людзей. Простых людзей, якія проста шчыра вераць і давяраюць сваё жыццё Богу. Я не хочу сёння капацца ў прычынах, чаму так, чаму Святое Пісанне таксама кажа ў другім месцы: як цяжка багатаму ўвайсці ў валадарства нябеснае. Як цяжка багатаму, гэта не значыць, што толькі, праўда, пра зямное багацце, але менавіта адукаванаму, часам моцна адукаванаму, разумнаму, таму, хто мае пасаду, таму, хто мае палажэнне, сувязі і іншае. Як цяжка. Значна прасцей чалавеку простаму. Мае дарагія, чаму? Таму што, зноў ж такі, пакора. Таму што пакора. Вось тое, да чаго мы павінны імкнуцца. Пакора, якая з'яўляецца справядлівасцю ў вачах Божых. Пакора, якая ёсць верным трываннем пры Божых наказах, пры Божых праўдах. Пакора, якая з'яўляецца дапасаваннем свайго жыцця да Божай мудрасці і Божай логікі. Бог выбірае слабое, каб асароміць мудрых. Бязроднае свету і пагарджанае, і тое, чаго няма, выбраў Бог, каб Мае дарагія, гэта вельмі важныя словы. Гэта фактычна праграма хрысціянскага жыцця, якую Бог прапануе чалавеку. Але ж, калі імкнуцца да гэтай вернасці, трывання, то дзе ж тая паспех? А што ж тады застае? Праз вусны Езуса Хрыста Бог нам кажа, гэта мае свой сэнс. Набажнасць, ціхасць, лагоднасць.